Калі ў вашага дзіцяці сціплыя здольнасці да якога-небудзь з відаў творчасці, гэта зусім не значыць, што ён не таленавіты. Проста за іх развіццё яшчэ не ўзяліся прафесіяналы. У студыях тэатра лялек рыхтуюць мастакоў, цыркавых паветраных гімнастаў, майстроў харэаграфіі, акцёраў і вакалістаў. Зала страха не гляжу, вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу, ручка ходит не туда. Патэнцыял педагогі вызначыць адразу і падкажуць, якія з навыкаў трэба развіваць. Усё, што трэба непасрэдна для заняткаў, жаданне і запал. Без гэтага, на думку настаўнікаў, выніку не дасягнуць. Главное большое желание и какую-то цель. Цель, причем может быть даже просто саморазвитие, не обязательно поступление или стать профессиональным художником. Хотя эти цели тоже можно перед собой ставить, и в принципе мы сможем помочь. Менавіта тут навучаць акцёрскаму майстэрству, сцэнічнай гаворцы, рытмапластыцы. Пасля курсу заняткаў у тэатральных студыях дзеці будуць мець унікальны шанец паказаць сябе на прафесійнай сцэне тэатра лялек. Таксама тут навучаць стварэнню тэатральных касцюмаў і нават дэкарацый. Маляванню і стварэнню вырабаў з падручных і прыродных матэрыялаў можна будзе навучыцца ў студыі маладой мастачкі Ирины Швейкус. Развить у детей фантазию, творческое мышление и в целом побороть у них страх перед белым листом. Раскрыць патэнцыял дапамогуць і дарослым. Для іх у верасні адчыняць дзверы студыі вакалу, гімнастыкі і выяўленчага мастацтва. За информацией о том, как записаться в студии Брестского театра кукол, вы можете звонить в администрацию театра. А мы с удовольствием ответим на все ваши вопросы и направим вас к нужному руководителю. Вядома, выгадваць сусветных мастакоў, выканаўцаў вялікіх сцэн і акцёраў Голлівуда тут не абяцаюць. Затое тут ставяць рэальныя мэты і будуюць амбіцыйныя планы. Софія Бережная, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».